Дыялог – найлепшы выхад з канфлікту. Сябры, прывітання! З вами я, ксёндз Вячаслаў Барок, і разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і пра тое, як хрысціянін павінен адказваць на тыя выклікі, якія сустракае ў сваім жыцці. Цягам апошняга месяца Беларусь увайшла ў беспрэцэдэнтны грамадска-палітычны крызіс. Калі сёння яго не вырашаць, заўтра сітуацыя пагоршыцца яшчэ больш. Наш каталіцкі мітрапаліт Тадзеуш Кандрусевіч кажа, што мы стаім на парозе грамадзянскай вайны, а біскуп Юрый Касабуцкі гаворыць пра небяспеку гуманітарнага крызіса ў нашай краіне. Гэтыя выказванні можна знайсці ў іхных прамовах на сайце Католік Бай. Асабіста я з імі згаджаюся цалкам і не думаю, што шаноўныя біскупы перабольшваюць у сваіх прагнозах, што тычыцца нашай краіны. А для тых, хто яшчэ не ўбачыў існуючага крызіса і лічыць, што яго хата з краю і наогул разбяруцца без яго, патлумачу ў двух словах агульную сітуацыю ў краіне, нашым агульным доме, каб той, хто не бачыць крызісу, мог змяніць сваё меркаванне. Так вось, у жніўні, пачынаючы ад вечара дня выбараў, адбылася эскалацыя насілля. У выніку 5 чалавек загінула, сотні людзей у турмах падвергліся катаванням, прытым мелі месца і здарэнні сексуальнага гвалту над асобамі, увага, не дасягнуўшымі 18 год. Некалькі людзей зніклі без звестак. Больш 8 000 чалавек, пачынаючы ад 9 жніўня, затрымліваліся праваахоўнымі органамі. Як правіла, усе затрыманні адбываліся з парушэннем існуючага заканадаўства Рэспублікі Беларусь і превышэннем паўнамоцтваў супрацоўнікаў праваахоўчых органаў. Згодна з інфармацыяй праваабарончага цэнтра «Вясна», на сёння налічваецца каля 500 палітвязняў. І дзякуючы сродкам масавай інфармацыі і сведчанням пацярпелых можна казаць аб яўным факце злачынства. І вось парадокс. Дагэтуль з боку прававой сістэмы нашай дзяржавы не было ўзбуджана ніводнай крымінальнай справы. А на допыт па крымінальнай справе, якая была ўзбуджана ў сувязі з праходзячымі працэсамі пераменаў у нашым грамадстве, увага, выклікалі пісьменніцу лаўрэата Нобелеўскай прэміі Светлану Алексіевіч. Усё адбылося так, як можна было б спадзявацца, ды дакладна наадварот. Я так разумею, гэта і ёсць спроба ад улады распачаць дыялог з грамадзянскай супольнасцю. Аднак, падаецца, такая спроба вядзе ў нікуды. Бо калі нават усіх пісьменнікаў, настаўнікаў і студэнтаў краіны, якія ідуць шляхам свабоды, рэалізоўваючы свае канстытуцыйныя правы і выказваючы грамадзянскую пазіцыю, паспрабаваць паставіць на калені, што часам робіцца, яны з-за гэтага не стануць больш любіць аўтарытарны рэжым. Ды тых, хто, не маючы адукацыі, але пры дапамозе дубінак, спрабуе вучыць сваіх апанентаў правільнаму жыццю. Канешне, правільнаму жыццю гэта ў двухкоссі. Форма дыялога, прапанаваная рэжымам, не працуе. Гэта можна канстатаваць. Аднак дыялог патрэбны. Без яго няма мовы пра пераадольванне крызісу.
Паспяховаму дыялогу, заўважце, сябры, вучыць нас Бог. Ён увесь час праводзіць дыялог з чалавекам. Гэты дыялог, канешне, ёсць своеасаблівы, бо ў ім хоць заўсёды прысутнічае абмен думкамі, але Бог ніколі не ідзе на кампраміс са злом. І калі чалавек у размове з Богом выбірае зло на пэўным этапе свайго жыцця ці развіцця цывілізацыі, Бог можа узяць паўзу ў размове, можа часова адступіць, але і так заўсёды настаіць на сваім і да свайго вернецца. Касцёл, да якога мы прыналежым, таксама пакліканы ў гэтым свеце ад імя Бога весці дыялог з чалавекам, народам, уладай і вядзе яго па волі Божай, а значыць, прымае ў ім удзел не як той, хто пры дапамозе дыялога праўду хоча пазнаць, але як той, хто суразмоўцы праўду абвяшчае. Так, Касцёл пакліканы слухаць чалавека. І слухае яго дзеля таго, каб даведацца пра меркаванне чалавека. Але гэта ўсё дзеля таго, каб пасля лепш праўду чалавеку данесці. Так вось, Касцёл, навучаны Хрыстом, і ў выпадку склаўшагася крызіса ў нашай краіне, мае права і абавязак у размове з уладай, з народам. Мае права і абавязак сказаць, што ў Беларусі адбылося злачынства нацыянальнага маштабу. І, безумоўна, спачатку трэба гэта сказаць у вочы тым, хто мае дачыненне да здзейсненага злачынства. Потым трэба абмеркаваць з іншымі пры сведках. Ну і пасля данесці ўсёй супольнасці. Гэта значыць, у дыялогу, які мае быць у Беларусі, трэба насветліць усё тое, што адбылося. Ну, а на жаль, гэтага яшчэ не зробяць дзяржаўныя сродкі масавай інфармацыі. Яны наўсцяж працягваюць хлусіць. І вось такая тактыка, якую я агучыў, вось гэтая тактыка адпавядала б словам Хрыста з Евангелія паводле святога Мацвея у раздзеле 18, з верша 15 па 20 мы чытаем вось акурат той момант, калі збаўца вучыць сваіх апосталаў, як размаўляць з правініўшымся братам. Бачыце? Ну і вось у Беларусі гэтыя братэрскія адносіны павінны адбывацца такім чынам у дыялогу, да? Спачатку сказаць у вочы, пасля пры сведках, пасля данесці ўсёй супольнасці. Ну і калі ўсё ж іншы бок не чуе, не хоча чуць, ну што ж, чалавек ёсць вольны. Але і хрысціянская супольнасць пасля няўдалай спробы дыялогу можа ўспрымаць суразмоўцу як язычніка і мытніка. Так кажаць Христос, да? Калі вось не паслухае і калі ўсе выкарыстаныя сродкі ў дыялогу будуць застасаваныя і будзе нулявы вынік, ну то Христос кажа, то адносіцеся да яго як да язычніка і мытніка, а не як да брата. Безумоўна, гэта значыць, што дыялогу далей не можа быць, калі іншы чалавек не хоча чуць. Бо як і не можа быць кантактаў з людзьмі такой катэгорыі, як язычнікі, мытнікі, згодна з традыцыяй біблійнай, не магло быць такіх кантактаў у народзе ізраільскім. І тут пытанне. Так што? Дыялог у такім выпадку заходзіць у тупік, і выхаду няма, калі іншы бок не хоча чуць. Не. Трэба сказаць адназначна, што выхад ёсць. Для хрысціяніна ўсё вельмі проста. Слухацца можна Хрыста, і Христос
І Христос у дадзенай сітуацыі заахвочвае малітвы, да малітвы, да? Бо ён тады кажа, што сапраўды таксама кажу вам, што калі б двое з вас на зямлі згодна прасілі б нейкай рэчы, то станецца ім ад Айца майго, які ў нябёсах. Тады ўжо павінен Бог дзейнічаць, да? Падкрэсліваю, што у разуменні хрысціянскім усё заўсёды вельмі проста. Ну, а калі гаварыць аб тым, што вот зрабіў Бог, то што робіць Бог, то вось гэта Бог робіць, да? Ну, а тое, што тычыцца, што павінен зрабіць чалавек, ну, то чалавек павінен проста у такой перспектыве, калі дыялог спыняецца, не заўважаць суразмоўцу, не зважаць на тое, што ён думае, робіць, але рабіць сваю справу. Важна ва ўсім гэтым, молячыся, да, дзейнічаючы, не пайсці на кампраміс са злом. Гэта была б велізарнейшая памылка, да, калі вось размаўляючы гаварыць і падумаць, што не прымае праўду, то можа скажам паўправду. Не, гэта была б памылка, гэта быў бы кампраміс са злом, і немагчыма пайсці на кампраміс са злом. Ну, а для Касцёла ж нават і такая сітуацыя, якая зараз складваецца ў Беларусі, не ёсць сітуацыі безнадзейнай. Так, мы ўжо адчуваем першыя праявы пераследу Касцёла. На радзіму не пусцілі на мінулым тыдні мітрапаліта Тадзеуша Кандрусевіча. Улада вернікам надалей не аддае чырвоны касцёл, адключае ім святло, калі збіраюцца вернікі на малітву. Забралі эфір на радыё для каталіцкага касцёла, няма цяпер трансляцыі святой імшы ў нядзелю раніцай. І гэта ўсё, канешне, гаворыць пра пераслед касцёла, які распачаўся. Але пераслед, заўважце, заўсёды быў і будзе благословенством для хрысціянаў. Як казаў Тертуліян, кроў мучанікаў – гэта насенне хрысціянаў у свеце. Бачыце, для касцёла пераслед заўсёды спрыяльны час, гэта час ачышчэння, гэта час, калі мы можам больш давяраць Богу і дазволіць Богу дзейнічаць. Так што не хвалюйцеся за касцёл Божы і хрысціянства ў Беларусі. Бог справіцца з гэтым. Перажываем лепш за свае сэрцы, каб мы, будучы адкрытымі на дыялог, не пайшлі на кампраміс са злом, але пазасталіся вернымі ў любві Божай. Каб імкнуліся, вось менавіта як павучае апостол Павел у пасланні да рымлянаў, выказаць гэтую любоў, а любоў ёсць выкананнем закона, каб мы імкнуліся гэты закон выканаць урэшце рэшт, да, дабіваючыся справядлівасці ў нашым грамадстве. Як па мне, то дзякую Богу за наш касцёл, які мы маем у Беларусі. Я не перажываю асабіста, да, што мітрапаліт Тадзеуш Кандрусевіч, які заклікаў да дыялога, дакараў міністраў, так па-братэрску, у выніку пазастаўся за мяжой. Бо ўлада, вядома, што не дазволіла яму ўехаць у краіну, і тым самым адбылося яўнае парушэнне 30-го артыкула Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Я б перажываў бы, калі наш касцёл маўчаў бы падчас таго крызісу, які адбываецца ў краіне. А калі касцёл прапаведуе і не адварочваецца ад Божай праўды, то я ўпэўнены, што і Бог не адвярнецца ад нас, касцёла і ўсяго народу беларускага. Ну і калі не атрымалася у мітрапаліта, так бы мовіць, дайсці да дыялога, то пазастаемся яшчэ ўсе мы, народ Беларусі, вернікі і атэісты,
якія можам выйсці на вуліцы нашых гарадоў і прамовіць так, каб улада і тыя, хто не бачуць сёння злачынстваў, каб яны пачулі нас, якія бачым і не збіраемся ісці на кампраміс са злом. Хоць і прапаведуем прабачэнне нашим крыўдзіцелям. Прабачэнне так, кампрамісу са злом, безумоўна, не. А таму, шаноўныя сябры, Бог дае нам такую магчымасць выходзіць на вуліцы, рэалізоўваць свае правы канстытуцыйныя і гаварыць з нашымі апанентамі. А як даб'ёмся праўды і справядлівасці, то і ў краіне нашай вернецца супакой. Ну і няхай так будзе. Шаноўныя сябры, даслухалі да канца, не забудзьцеся паставіць таксама падабайку пад відэа. Пакідайце свае каментары, што вы думаеце пра тое, аб чым пачулі. Падпісывайцеся на канал і вялікі дзякуй усім тым, хто дзеліцца відэа гэтымі стрымамі ў сацыяльных сетках. І да новых спатканняў на гэтым канале. Як падпішыцеся, то гэта будзе гарантыяй таго, што мы яшчэ з вамі убачымся.